Сёння ўсе ведаюць, што ўлетку 56-го году перад самай смерцю Якуб Колас напісаў ліст у ЦК КПБ аб стане беларускай мовы. Насамрэч, Колас напісаў тады 3 лісты ў ЦК партыі, якія сталі ягоным запаветам беларускаму народу. Пра змест гэтых лістоў падрабязна напісаў ва ўспамінах аб народным паэце яго літаратурны сакратар Максім Лужанін. Гэтая кніжка выйшла ў 82-м годзе. Адзін з гэтых лістоў сапраўды быў прысвечаны стану мовы, другі стану могілак, трэці вулічным бойкам. У лісце пра могілкі Колас заклікаў шанаваць месцы пахаванняў, трымаць некропалі ў чысціні і парадку, абгарадзіць вясковыя могілкі і не дазваляць там пасвіцца скаціне. У лісце пра моладзь Колас адчайна прасіў ЦК КПБ звярнуць увагу на жорсткасць гарадской і вясковай моладзі, на частыя бойкі і панажоўшчыну, п'янства і заклікаў кіраўніцтва БСР больш рашуча і паслядоўна заняцца выхаваннем маладога пакалення. І, канечне, самым важным лістом быў ліст пра стан беларускай мовы. Максім Лужанін сведчыў, што Колас думаў над зместам ліста ўсё лета 56-го году, рабіў накіды і ў чэрвені, і ў ліпені. У тое лета Колас лячыўся ва ўрадавым санаторыі Барвіха пад Масквой і ў часе побыту там нават раіўся наконт ліста з маскоўскімі партыйнымі чыноўнікамі. Нагадаю, вы глядзіце YouTube-канал «Свабода прэмію». Не забудзьцеся падпісацца на нас, каб глядзець усе актуальныя каментары. Паводле сведчання сыноў, найперш Міхася Міцкевіча, у дзень смерці Якуб Колас вырашыў аднесці гатовы ліст пра мову ў ЦК, але там адказны за культуру сакратар Цімафей Гарбуноў паэта не прыняў. Гэта была адкрытая знявага, бо раней першыя сакратары ЦК прымалі Коласа без папярэдняй дамовы і самі бывалі ў яго дома. Паэт вярнуўся да хаты і падчас абеду ў сваім кабінеце памёр ад сардэчнага прыступу. З таго часу прайшло больш за паўстагоддзя, але многія думкі народнага паэта ўсё яшчэ актуальныя. На кальварыйскіх ці чыжоўскіх могілках у Менску немагчыма хадзіць паміж магіламі. Усё зарасло высокай травой, дрэвамі і кустоўем. Улады дапільноўваюць толькі цэнтральныя алеі. І з мовай у нас па-ранейшаму праблемы. Галоўнае ж, пра што хацелася сказаць сёння, у 63-ю гадавіну смерці паэта, гэта магутнае ўражанне ад здымкаў вуліц і плошчаў Менску ў дні развітання з песняром. Здаецца, што ўся Беларусь, вясковая і гарадская, у тыя дні пабывала ў Менску. За апошнія 100 гадоў беларусы хавалі так толькі 3 чалавек, калі, вядома, не лічыць афіцыйных імпрэзаў у дзень смерці Сталіна і іншых валадароў ССР. Гэта Якуб Колас, Пётр Машэраў і Васіль Быкаў. Іх пахаванні сталі сапраўды народнымі. І вельмі сімвалічна, што з 3 гэтых герояў беларускай гісторыі 2 пісьменнікі. Паглядзіце здымкі развітання з Коласам. Гэта Менск, жнівень 1956 году. Я іх не магу забыць з таго самага часу, як упершыню убачыў у старых газетах больш за 20 гадоў таму. Бясконцы поток працоўных праводзіць у апошні шлях свайго народнага паэта. Няма Якуба Коласа. Да сустрэчы на канале «Свабода прэмію».